Сам я народжены ў Менску, на вуліцы Богдановича, шпіталь стаіць, якраз насупраць музея Богдановича. А першы адрес, на якім я быў зарэгістраваны, горны завулак, таксама ёсць. Это невялічкі завулак каля вайсковых могілак паміж Чырвоназорнай і дрэваапрацоўчай, паралельна Берасцянскай, калі ведаеце. Дома тога няма, ну, але завулак чамусьці яны не знеслі. Калі мне было 3 гады, майго бацьку арыштавалі як назем. Мае бацькі былі досыць актыўна ў беларускім руху у тыя часы ў Менску. Бацька працаваў у Белкульце, быў сакратаром аддзелу гаспадаркі у Смоліча. І бацьку выслалі у Кіраў, это Лебятка, а праз 2 гады сказалі маці таксама, што як беспрацоўная, паставілі штэмпель непатрэбная, калі ласка, выязджайце, яна выехала, ну і взяла мяне. І гэта фактычна закончыла мой перыяд жыцця на Беларусі. 5 гадоў, калі я стала, пражыў на Беларусі, ад того часу пачынаецца перыяд, ну, не зусім цыганскі, але нешта наконт таго. Мы жылі спачатку ў Налінску, потым у Вятцы, потым пераехалі каля Тулы былі, потым Варол і так далей, і так далей. У міжчасе, у 35-м годзе, калі бацька адбыў тэрмін ссылкі, яго арыштавалі зноў, далі 5 гадоў байкаламурскіх концлагероў. І ён адбываў гэта каля Хабараўску, горад свабодны. Тады толькі пачынала будавацца БАМ, тады толькі пачыналі плянышча байкаламурская магістраль. Незадоўга перад вайной бацька тэрмін адбыў і вярнуўся ў Варол, дзе мы жылі з маці. І гэта нас злучыла. Прыйшла вайна, прыйшлі немцы, і гэтак мы паехалі на захад. На захад я перш быў у Нямецчыне, дзе скончыў беларускую гімназію Янкі Купалы, а потым вучыўся у Бельгіі, каталіцкі Люэнскі універсітэт. Я вучыўся на геалогіі і кончыў факультэт геалогіі у спецыялізацыі структурная геалогія вугальных басейнаў. Бельгія краіна вугалля, 200 гадоў вугалля давалася, і там амаль усе геолагі, усе інжынеры горныя спецыялізуюцца на гэтым. І так сталася, што заміж выязджаць у Афрыку на працу, мне была магчымасць затрымацца на універсітэце і зрабіць дактарат. Рабіла дактарат па слюдах, якія паходзілі з бельгійскага Конга. Трэба было устанавіць прысутнасць элементу літія. Літій быў у слюдах, але не было ведама, ці ён уваходзіў у рашотку, ці ён знаходзіўся паміж лісцікамі гэтага. Я гэта выканаў таксама. І пасля гэтага я паехаў у Амерыку. Увесь час у маёй навуцы ў гімназіі мне была моя сяброўка, якая з Менску, Зора Савёнак, з якой мы дамовіліся, калі ўжо усталюемся на стала, жэнімся. Яна прыехала ў Амерыку раней, я прыехаў крышку пазней. Мы жаніліся, і пачынаецца амерыканскі перыяд жыцця. Амерыканскі перыяд жыцця ён быў на пачатку досыць такі, хвалісты. Трэба было пераязджаць з месца на месца, але ён быў магчымы. Не было лёгка, так як кожны пачатак нелёгкі. Я падпрацоўваў рознымі геалагічнымі праектамі і меў асістэнцтва ў універсітэце імя Джона Гопкінса ў Балтыморы. Моя справа складалася тым, што ў амерыканскай тэрміналогіі эміграцыйнай не было рубрыкі «бесподданный». У Бельгіі яна была, і я ў Бельгіі атрымоўваў пашпарт, калі я взяў «бесподданный», а ў амерыканскай эміграцыйнай справе трэба было падаць мінулае ваше грамадзянства. А мне мінулае грамадзянства было савецкае. І вось тут быў канфлікт. Атрымаць працу геолага было амаль немагчыма.
трэба было чакаць доўгі час. І таму я перабіваўся ад кампаніі да кампаніі, ад заробку да заработку. Бо атрымаць працу у United States Geological Survey, геалагічная служба Амерыкі, дзе я хацеў працаваць, было немагчыма. Шукаючы працу, даўжэйшы час мы затрымоўваліся ў Балтыморы, але гэта прывяло мяне ў Нью-Йорк, бо ў Нью-Йорку больш фірмаў і больш магчымасць мець інтэрв'ю з вока на вока, а не па тэлефону. У той час тэлефоны былі, праўда, не такія зручныя, як цяперакам. Вольныя ад пошукаў працы, і я кінуў Балтымор. Балтымор кінуў по той самой причине, что заставаться ассистентом даўжэйшы час было невыгодно. И думал, знайду лепшую працу, пакінуўшы працу. Я потом шкадаваў гэта, але сталася як сталася. Вось, і гэта прывяло мяне да бібліятэкі. У бібліятэцы выпадкова зусім я сустрэўся з чалавекам, які ў часе вайны быў у Беларусі, партызаніў, яго злавілі беларускія паліцаі і не расстралялі. І от ён чамусьці, імя яго было Кудайберген Куджамбардіев, кіргіз па нацыянальнасці. І чамусьці ён да беларусаў меў нейкую такую любоў. Я, кажа, абавязаны, бо мяне маглі расстраляць. Мы у Ілянцы у 42-м годзе у часе каталіцкай службы раздзелі ўсіх мужчын, забралі кажухі, забралі боты, забралі ўсё, але награнула беларуская паліцыя, і беларуская паліцыя амаль усіх пастраляла, апрача вот такіх нацменаў, як ён. І таму я вельмі абавязаны, і я хочу паехаць у Турцыю, жаніцца, але мяне не адпушчаюць з работы, калі я не знайду сабе заступніка. І вось ён мяне просіць, літаральна просіць: слушай, ну, товарищ, милый друг, белорус, помоги. Буду молиться всегда и так далее. Ну, я, безумовно, вырашил ему помочь. И так я затрымаўся в библиотеке. И вот тут я скажу, что калі так разглядаць всё жыццё, паўстала пытанне, ці заставацца на працы гуманітарнага кірунку библиотека, хоть маючи дачыненне да навуковай літаратуры 95%, там было чисто навуковая, трэба класіфікаваць і так далей, навуковая падрыхтоўка там была патрэбная. Магчыма, на іншым узроўні, але яна была. Альбо ісці па геалогіі. Вот гэты даўгі такі час я вагаўся. Але моя другая палова, Зора, жонка, яна так была вельмі пераканана беларуска, яна рашыла: слухай, застаемся пры бібліятэцы, хоць гэта будзе на пэўны час адыход, бо трэба атрымаць яшчэ бібліятэчную асвету, адыход ад геалогіі, якой я захапляўся з часоў, калі мы былі на ссылцы, не бачу этого. Потым я чытаў шмат Ферсмана, Перельмана, «Занимательная геохимия», шмат літаратуры было. У той час геолагаў выхоўвала бібліятэчная, так сказать, літаратура, ну, такая белетрыстычная. Як бы ни было, я застаўся пры бібліятэцы, і тут уже пачынаецца, безумоўна, зусім новае кола зацікаўленняў. І тут, магчыма, мы перейдем да кнігі беларусаў ЗША. Калі я прыехаў у Амерыку, было іншае зусім асяроддзе. У Бельгіі 7 гадоў я прабыў, там ідзеце, чуеце мову флямандскую, альбо мову французскую, валёнскую, падзеленае грамадства. Там не было чужынцаў. Калі дзе-нідзе ў Брусэлі, я прыехаў у горад Пасэй і затрымаў. Выйшаў я у нядзелю на маркет-стрит, боже ты мой милый, палова гаворыць па-нашаму, палова гаворыць па-польску, іншая гаворыць па-мадзярску.
Я так просто чуўся нават ніякага ад гэтага Вавілону, так сказать, моваў. І вырашыў пайсці ў бібліятэку, хоць знайсці нешта пачытаць. І першае, што мне кінулася ў вочы, няма кніжкі пра беларусаў. Нічого няма. Пазайку вялікая бібліятэка, Форсман Лайбрary, вельмі вялікая і добрая бібліятэка, пра беларусаў нічого не было. Ну, трошки было дзіўна, неяк так, на вуліцы поўна беларусаў. І далей, калі я ўжо быў у Балтыморы, сям'я была, дачка, пазней нарадзіўся сын. Там беларусаў арганізацыі не было, але яны там збіраліся. Была вельмі дзейная сям'я Канарчукоў, Іван Канарчук, і часам зборкі этой нефармальных арганізацыйных, якія да 50 чалавек. Там я пачуў, што некалі, все яны працавалі, між іншага, на фабрыцы Доміно, это цукровая вялізная фабрика. Там были такие старые люди на той час, которые сказали, что некалі у Балтыморы были сборки белорусов. Ну, я слухаў гэта, але нідзе не мог знайсці літаратуру. Ось, і тады я уже цвёрда рашыў, што нешта тут трэба, ну, нешта не того, як кажуць. І калі я прыехаў, я стаў чытаць літаратуру, і бачу, што ў літаратуры пра беларусаў мала пішацца. Бо справа была такая. Трэба было зрэалізаваць, што беларусы, которые прыязджалі ў той час, прыязджалі з імперыі, якая звалася Расійскай імперыяй. І іх рэгістравалі як рускіх. І гэта не было выключэння, не было. Десяткі нацыянальнасцяў былі запісаныя. І ў гэтым была нейкая іронія. Вось яны выязджалі з краіны, бо яны былі іншыя нацыянальныя. У Расіі панавала думка, истинно русские люди не выезжают. Так что кто выезжает, то хай собі не едуть. Цар ставіўся на гул, ну, досить прыязна, что белорусы выезжают. Будзе спустошенная территория, потом она заселится русскими, и это станет солидный, крепкий русский край, а не край, якому не доверяют. Калі я зрэалізаваў, што беларусы прыязджалі ў Амерыку і іх не рэгістравалі як беларусамі, я адчуў праблему, як пра гэта пісаць. Як падобныя сітуацыі былі не толькі ў беларусаў. Італьянцы прыязджалі, сіцылійцы, генуізцы, венецыяне, але калі паўстала Італія, Гарибальди і пазней, яны ўсе взяли слово Италии, итальянцы, и стали ведомы итальянцы. У нас этого не было, у нас не было державы. Она была теоретично обещанная, и была некая форма державности в СССР, а это еще не была держава полностью с усими знаками державности для Захода. И вот в этом была великая проблема – приступить до проекту, які цяжка абаснаваць. На Беларусі кожны адзінёнак, кожны ведае, што выязджалі людзі, а ў Амерыцы, калі пачнеш глядзець літаратуру міграцыйную, на гул беларусаў няма. Праўда, у 1910 годзе Міністэрства аддзел эміграцыі апублікавала вялікі документ на сторонах 900, он называется «Словник расов и народов». И там мы подадены вельми правильно, белорусы. Там, это 910 год, и мы скористали выники перепису российского, попередней 97-96 году, минулого стагодия, 19 стагодия, и досить недрэнна подали, так сказать, описание белорусов. Але чамусьці у конце там есть сказ.
для эміграцыі гэтая нацыя не вызнаецца як асобная нацыя. Ну, гэта на смарку всю, так сказать, информацию папярэднюю для чыноўніка эміграцыйнага ведомства, ён ставіў штэмпель русский і все.